Як і планувалося, як і чекалося, нічого дивного на цих виборах не відбулося. Для себе я зробив три висновы галоўныя. Першае – гэта тое, што забяспечыць жаданы для ўлады вынік тымі сродкамі, якімі гэта забяспечвалася раней, сёння ўлада ўжо не можа, таму яна вымушана была пайсці на змены ў выбарчым заканадаўстве. Другое – гэта беспрэцэдэнтна жорсткія паводзіны ўлады падчас агітацыйнай кампаніі. Калі падчас прэзідэнцкіх выбараў гэта назіралася раней, напрыклад, у 2006 годзе, але там садзілі на суткі пасля выбараў. Зараз і у тым ліку і падчас выбараў вельмі такіх выпадкаў было шмат. Калі улічыць, што ўсё ж такі выбары мясцовыя, вельмі дзіўныя, неадэкватныя паводзіны ўлады. І трэцяя аснова – гэта тое, што, на жаль, каб арганізаваць больш-менш сур'ёзную кампанію, сіл сённяшняй апазіцыі вельмі мала. Таму в рамках талакі мы вызначылі для сябе стратэгію. Галоўным чыннікам на эту кампанію, адным з галоўных, у нас была мабілізацыя насельніцтва на ўдзел у кампаніі. Тое, што мы больш за 400 чалавек далучылі да ўдзелу ў этой кампаніі, не шмат, але ўсё ж такі, як нам падаецца, шлях выбарны правільны, па яму павінны ісці.